Комитет поведомляет вам о том, что удельничают в организации этой выставы Белорусский фонд культуры, товариство «Родина», часопис «Мастацтва Белорусі». Яны тут представники этих фондов разом со мной стоят. И хочу просить, будем так говорить, полномочного представника нашей мастачки, яка експонує виставку, яка відбувається у нас, пана Сервісюка, мастацтвознавця, який добре ведає творчості, сказати несколько слов об її творчості. Białoruski
кидається у очі туга парадійна, сум парадійний, кидається у очі кожному познайомитися з творчістю Галіуса. І я переконан, що це глибока національна масса, і сьогодні, коли ми говоримо про одинную белорусскую культуру, одинное белорусское пространство, не глядя на то, где червя рабочего, той ограниченной просторы, мы тешимся, что белорусская культура пополнилась тут у Минску еще на одном выдатное имя. Дякую за увагу. Я попрошу так само сказати декілька слов Зінона Возняка. Сегодняшняя выстава – это реальный крок до супрацоўніцтва з нашай міграцыяй. Беларускі народ адзіны ва ўсім свеце. Мы павінны зразумець гэтую ісціну, якая даўно зразумелая на Захадзе. Будучы у Алтае, я назіраў творчасць нашай шановнай Івонкі Стругівай, яе мужа Янкі Стругівай і дачкі Паўлінкі. Усе яны утраіх пішуць і хорошыя карціны, але у нас пра іх ніхто не ведае. Фактычна, на сённяшняго дня мала хто ведае пра творчасць Галіны Русак. Такім чынам, у нас ёсць не толькі пачатак, але і перспектыва нашага супрацоўніцтва. Ёсць пэўныя цяжкасці ў гэтым. Не толькі тыя стэрэатыпы, якія вісяць яшчэ над нашым начальствам, якое засталося у нас і хоча быць вечным, але і стэрэатыпы, якія вісяць над нашай іміграцыяй, якая абсалютна справядліва не давярае нейкім афіцыйным структурам і тым больш дзяржавам. Таму я хацеў бы пажадаць і нашым шановным прадстаўнікам грамадскіх арганізацый і фонду, каб яны знайшлі гэты давер паміж прадстаўнікамі нашай іміграцыі, каб яны высувалі гэтыя карціны не толькі на імя Народнага фронту, і каб не толькі прадстаўнікі Народнага фронту ездзілі ў Москву на гэтыя выставы і так далей. Трэба ўключацца нам усім нашым структурам у гэтую работу, каб засведчыць сапраўды нашае культурнае адзінства ва ўсім свеце. Я хочу пажадаць шановнай Галіне Русак, якая змагла ўдзельнічаць на гэтай выставе, поспеху ў яе творчасці. І спадзяюся, што шановны калега Старбасюк, які тут прысутнічае, часта бывае у Амерыцы, перадасць гэтае пажаданне. Поспехаў Галіне Русак і ўсім тым арганізацыям, якія задзейнічаны у прадстаўленні яе выставы. Я прошу вас наведать преступку. Вина у нас в первом зале. Справа от вас. Прошу передавать. Завтра на правду. Я уже так, она уже админ, но так мы уже еще